Часам, калі вандруеш або чытаеш кнігі па гісторыі, падаецца, што выбітных жанчын не існавала. Збольшага яны, за рэдкімі выключэннямі, выступалі або як аб'екты кахання, або былі жонкамі ды маці якіх-небудзь вядомых мужчын. Бо тысячагоддзямі жанчыны не мелі магчымасць атрымліваць адукацыю, весці ўласны бізнес, займацца творчасцю, навукай, распараджацца маёмасцю і нават уласныя дзеці юрыдычна ім не належалі. Прыгадайма гісторыю самай вядомай беларускі Еўфрасіні Полацкай. Дачку князя Працлаву хацелі аддаць замуж у 12 гадоў, але дзяўчынка на той час ужо таемна прыняла пострыг у манастыры. А што, калі б яна пагадзілася на шлюб? Хутчэй за ўсё, мы б нават не ведалі яе імя. Таму сёння, а таксама ў наступным выпуску, прыгадаем бабруйчанак, што ўвайшлі ў гісторыю, і не толькі нашага горада. А пачну я з Галіны Руднік, што была голасам свабоды для мільёнаў чалавек з былога сацлагеру. А таксама раскажу пра ейную цётку, Барбару Вержбаловіч, оперную спявачку, культурную дзеячку, актывістку ды кіраўніцу беларускага жаночага руху ў ЗША. На шчасце, некалі дзеці Галіны ўгаварылі яе напісаць аўтабіяграфію, якая называецца «Птушкі пералётныя», што больш падобнае да прыгодніцкага раману. Настолькі насычаным ды небяспечным было жыццё гэтых дзвюх таленавітых ды адважных жанчын. То давайце з імі знаёміцца. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, а таксама рэальныя гісторыі з разынкай, бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя 9. Легендарныя бабруйчанкі. Галасы, якія слухалі мільёны. Мая першая гераіня Галіна Ганчарэнка. Нарадзілася ў 1931 годзе ў Бабруйску. Яе маці Ганну пасля нараджэння дзіцяці кінуў муж, Мацвей Грыбаў, што быў вайскоўцам і закруціў раман з дачкой аднаго з высокіх начальнікаў. Таму дзяўчынка з маці жыла ў хаце дзеда, Івана Ганчарэнкі. Ён працаваў настаўнікам, школьным інспектарам, а таксама быў царкоўным рэгентам. Усе яго 5 дзяцей спявалі ў хоры. Вялікая і дыхтоўная дзедава хата была пабудаваная ім уласнаруч, свайго лесу. Яна размяшчалася на вуліцы Пушкінскай. Дарослымі дзеці Івана разляцеліся па розных гарадах і краінах, і толькі Ганна з Галінай засталіся ў Бабруйску. Бабуля Марыя памерла яшчэ да нараджэння унучкі. Адразу адзначу, што мая другая гераіня, оперная спявачка Барбара Вержбаловіч, была роднай сястрой Ганны, а ў тыя часы толькі з'ехала ў Мінск, каб вучыцца спяваць. Дзяцінства Галіны прыпала на 30-е гады, часы найбольш жорсткіх рэпрэсіяў, якія шчыльна закранулі яе сям'ю. Дзеда Івана саслалі ў Арол, а хату перадалі жыллёваму кааператыву. Што праўда, дзяўчынка з маці працягвалі жыць у самым вялікім пакоі. Іншыя занялі цэлыя сем'і. Ганна працавала друкаркай, ёй даводзілася пакідаць дачку адну. У адзін з такіх дзён у пакой уварваліся людзі з сабакам, як аказалася, каб памераць пакой пасля даносу суседкі. У выніку былых гаспадыняў засялілі ў самы малы пакойчык у доме. Яшчэ адно выпрабаванне для Ганны. Былы муж раптам вырашыў адсудзіць дачку, бо ягоная новая жонка не магла мець дзяцей. На шчасце, ён прайграў працэс, бо, як апынулася, увесь гэты час не плаціў аліменты, але пасля ўжо мусіў, паводле рашэння суддзі. Бацьку Галіны рэпрэсавалі ў 1937 годзе. Праз 2 гады асудзілі да расстрэлу, але замянілі на 15 гадоў лагераў, у якіх ён і памёр у 1946 годзе. Ганна выйшла замуж другі раз, але новы муж апынуўся запойным алкаголікам, ды зрэшты з'ехаў на лекаванне ў Маскву. А ў красавіцкую ноч 1938 года НКВДшнікі прыйшлі па Ганну. Яна паспела распарадзіцца, каб Галіну перадалі пад апекаванне сястры, Барбары,
бо іначай дзяўчынка трапіла б у сірочы дом. Гэтай ноччу яна апошні раз бачыла сваю маму. Ад гэтага моманту лёсы дзвюх гераіняў моцна пераплятуцца на доўгія гады. Барбара Вершбаловіч, на той момант студэнтка кансерваторыі, ды маладая ўдава, стала для маленькай Галіны выратавальніцай, а таксама арыенцірам, бо дзяўчынка гадавалася ў атмасферы беларушчыны, што паўплывала на ўсё яе далейшае жыццё. Барбара атрымала ад мужа ў спадчыну стары дом з вялікім садам, якім новыя ўлады распарадзіліся, як і бацькавым у Бабруйску. Выдзелілі 2 пакоі для ўдавы, а ў іншыя пасялілі 2 сям'і. Праз некалькі месяцаў прыйшоў ліст ад Ганны. Яна знаходзілася ў лагеры Сухабязводнае, працавала на лесапавале. 3 канкусаўцаў асудзіла бабруйчанку да 8 гадоў. У той жа час скончылася высылка ў Івана Ганчарэнкі, якому на той момант было ўжо 73 гады. І хоць у пастанове было пазначана без права вяртання ў Беларусь, Барбара дамаглася, каб бацьку дазволілі прыехаць у Менск. Цётка вельмі любіла Галю, але дзяўчынка сумавала па маці. Я залазіла дзесьці ў куток і пачынала плакаць, бо уяўляла сабе, як мая бедная, прыгожая мамачка працуе на холадзе на лесапавале, распавядала Галіна ў аўтабіяграфіі. Ад гэтага суму яна нават спрабавала забіць сябе спосабам, вычытаным у кніжцы. Ранняй вясной яна легла на халодную зямлю ў садзе, доўга ляжала, пасля чаго атрымала запаленне лёгкіх. Барбара, яе бацька Іван і маленькая Галіна жылі сціпла. У дзеда была невялікая пенсія, а цётка давучвалася ў кансерваторыі ды зарабляла на некалькіх працах. Вышывала кашулі, займалася заікамі ды сельскімі настаўнікамі, ставіла ім голас. Летам прадавала ягады і кветкі са свайго саду. А каб набыць нешта добрае ў крамах, даводзілася стаяць начныя чэргі, у тым ліку Галі. Праз нейкі час Барбару, якая мела сябровак ды сяброў у творчым асяродку, пачалі цягаць на допыты ў НКВД, каб выпытаць, пра што размаўлялі на вечарынках у кампазітара Мікалая Шчаглова, які пазней эмігруе праз Германію ў ЗША. Але цудам яна пазбегла арышту. Калі Галіне было 10 гадоў, пачалася вайна, і ў Менск прыйшлі немцы. Дзяўчынка вельмі баялася жаўнераў, працяглы час хавалася ў бомбасховішчы, аж пакуль ад бруду ў яе не завяліся вошы. Вось як апісвала гэты перыяд Галіна ў кнізе. Ад самага пачатку вайны ніякай эвакуацыі для цывільных мінчукоў не было. Усе мы былі пакінутыя на волю лёсу. Самыя вялікія партыйныя шышкі мелі самаходы, яны ўцяклі адразу. Наш сусед, пракурор Рабышка, уцёк разам з жонкай, апрануўшыся ў жаночае адзенне і ўзяўшы з сабой суседскую казу. Уцёк так хутка, што нават пакінуў дачку ў піянерскім лагеры пад Менскам. Дачка праз пару дзён прыбегла дадому, а бацькоў ужо не было. Дарэчы, у перыяд, калі людзі зразумелі, што ў горадзе няма начальнікаў, а немцы яшчэ не прыйшлі, пачалі выносіць муку, крухмал, патаку ды іншыя з бліжэйшых фабрык, а таксама ўскрывалі цягнікі з прадуктамі, з далікатэсамі, якіх простыя людзі не бачылі доўгі час, або ніколі не бачылі, бо яны прызначаліся мясцоваму начальству. А ўжо пасля нямецкай акупацыі гэтыя прадукты вельмі прыдаліся жыхарам Менску. Нават мука, сабраная з падлогі фабрыкі ды змяшаная з пяском, якой здолелі крыху набраць Галя з дзедам, а пасля пяклі на змазанай воскам патэльні каржы з адмысловым смакам. Але пазней, за шчасце, былі і бульбяныя лупіны, што падбіралі каля нямецкіх кухняў, бо прыйшлі сапраўдныя голад ды холад. У хатах не было чым тапіць печы. Дзед плакаў, бо не мог глядзець на Галю, у якой былі адныя косткі, абцягнутыя скурай, і казаў Барбары: «Яна, напэўна, скора памрэ».
На пачатку 1942 года ў Менску пачала дзейнічаць самапомач, аналаг Чырвонага крыжа, створаны паводле загаду генеральнага камісара Беларусі Вільгельма Кубе. Ад гэтага моманту раз на дзень гараджанам выдавалі порцыю рэдкага супу з кавалачкам хлеба. У час вайны ў Менску дзейнічалі беларускія школкі, а таксама пачаў працаваць оперны тэатр, у якім схуднелая да шчэпкі Барбара выконвала ролі. Паэтка Наталя Арсеньева перакладала опернае лібрэта на беларускую мову. Дарэчы, менавіта ў час вайны, у 1943 годзе паэтка і напісала сваю знакамітую малітву, вядомую нам як хрысціянскі гімн «Магутны Божа». У гэтым жа годзе Наталя перажыла асабістую трагедыю. У чэрвені ад міны, што ўзарвалася ў мінскім гарадскім тэатры, загінуў ейны 20гадовы сын Яраслаў. Міна па задуме савецкіх партызанаў прызначалася Кубе, але яго ў час выбуху ў зале не было. Немцаў гэты тэатр мала цікавіў. Гледачы былі толькі мясцовыя. Немцы з часам навезлі сваіх артыстаў. Тлумачыла ў кнізе Галіна жаданне мясцовых культурніцкіх дзеячаў працягваць працу. Дзяўчынку прывозілі ў жах масавыя расстрэлы ды павешанні на вуліцах, пагромы ў гета. Яна панічна баялася нямецкіх салдатаў. А ў снежні 1943 года здарылася яшчэ адно гора. Памёр яе дзядок, як ласкава называла яго Галіна. На пачатку 1944 году было ясна, што немцы адступаюць. Мы пачалі задумвацца, а што ж будзе з намі? 3 гады таму родная партыя і ўрад не паклапаціліся аб тым, каб уратаваць нас ад нацыстаў. 3 гады мы пражылі пад нямецкай акупацыяй, ледзь не памерлі з голаду. У міжчасці Сталін абвясціў, што тыя, што засталіся, гэта здраднікі і калабаранты. Тое самае тычылася і ваеннапалонных. Сталін сказаў, што няма ніякіх ваеннапалонных, а ёсць толькі ворагі народу. Гэта азначала, што як толькі вернецца Чырвоная армія, то нас пачнуць караць, пісала Галіна ў кнізе. Александр Ганчарэнка, брат Барбары, што жыў у Польшчы, раіў ехаць у Беласток. Але як гэта зрабіць? І вось напрыканцы чэрвеня 1944 года Галіне ды яе цётцы пашчасціла. Іх запрасілі выехаць з Беларусі таварным цягніком для сябраў Цэнтральнай рады, то бок часовага ўраду пад акупацыяй. Артыстам паабяцалі выдзеліць 2 вагоны. Дарога да Беластока доўжылася некалькі дзён, але зрэшты Галіна і Барбара даехалі да дома сваяка, дзе бавілі 2 тыдні, а пасля праз Кёнігсберг дабраліся да Берліна. Там Барбара стала часткай беларускай тэатральнай групы арганізацыі «Венета», што выступала ў лагерах для прымусова вывезеных людзей, остаўцаў. Харчаваліся бежанкі праз прадуктовыя карткі, але з адзеннем была праблема, таму нават узімку Галіна хадзіла ў басаножках. Пазней яна запісалася на курсы нямецкай мовы ва ўніверсітэце, схлусіўшы, што ўжо мае 18 гадоў, хоць на той момант мела толькі 14. Відаць, шчаслівае дзяцінства наклала пячатку на твар, тлумачыла поспех аперацыі Галіна. Праца ў тэатральнай групе, якую назвалі «Жыве Беларусь», была цяжкай, бо ездзілі артысты цягнікамі, якія часта бамбілі. Шмат часу трэба было ісці пешу, несучы на сабе касцюмы ды інструменты. У час адной з бамбёжак Барбара была параненая ў калені. Узнагародай за ўсе гэтыя цяжкасці было тое, як гэтую групу там прымалі. Людзі плакалі, не адпушчалі артыстаў са сцэны. Некаторыя мелі пры сабе беларускія нацыянальныя строі. Я да гэтага часу перахоўваю саматканую спадніцу і чаравікі, якія адна жанчына падаравала цёце ў часе гэтых падарожжаў, узгадвала Галіна. Але праз нейкі час стала зразумела, што і з Берліна таксама трэба бегчы. На той момант Барбара была на гастролях і не магла вярнуцца ў горад. То Галі давялося шукаць яе, перабраўшыся ў Баварыю, а пасля ў Венгрыю, у горад Эгер, дзе яна знайшла тэатральную групу.
У той час цётка была ўжо ў роспачы, бо думала, што ніколі больш не ўбачыць пляменніцу. Пасля гэтай сустрэчы Галіна і Барбара ўжо ніколі не разлучаліся, ажно да смерці другой. У пачатку траўня 1945 года Баварыю занялі амерыканцы, і тут жа з'явіліся прадстаўнікі савецкай рэпатрыяцыйнай місіі, якія пачалі ўгаворваць прымусова вывезеных людзей вяртацца, маўляў, радзіма ўсё даравала. Хоць гэтая фармулёўка і выклікала абурэнне, бо мала хто выехаў з уласнай волі, а наадварот, былі гвалтоўна выкрадзеныя немцамі, многія сядалі ў вагоны і ехалі, як яны думалі, да хаты. Але ўжо на тэрыторыі Чэхіі дзверы ў цягніках шчыльна забівалі і везлі небаракаў у глыб СССР, каб рэпрэсаваць. І таму, калі пачалася рэгістрацыя, многія палітычныя ўцекачы мянялі прозвішчы, месцы нараджэння ды іншую інфармацыю, каб заблытаць савецкіх паляўнічых на іхныя душы. Такім чынам Галіна змяніла месца нараджэння спярша з Бабруйска на Менск, а пасля на Мінск-Мазавецкі. Нейкі час Галіна і Барбара жылі разам з іншымі беларускамі ды беларусамі ў лагеры для перамешчаных асобаў у Рэгенсбургу, а пасля ў вёсцы Міхельсдорф пад апекай амерыканскай місіі. І там ужо ўмовы жыцця сталі лепшымі. Людзям выдавалі адзенне і сціплае харчаванне. Але, як адзначала Галіна, ёй усё адно ўвесь час хацелася есці. Яна вучылася ў арганізаванай беларусамі гімназіі імя Янкі Купалы, і навучанне ішло складана. Не было нават падручнікаў, але выкладалі ім веды бліскучыя настаўнікі. Збольшага Галіна і Барбара былі задаволеныя сваім становішчам, бо больш за ўсё, як і іншыя жыхары лагера, яны баяліся гвалтоўнай рэпатрыяцыі ў СССР. А было сярод іх шмат таленавітых людзей, навукі ды культуры, якіх Беларусь страціла назаўсёды. Тым часам савецкія ўлады зразумелі, што многія перамешчаныя асобы пазначалі несапраўднае месцы нараджэння і пачалі настойваць на іхнай рэпатрыяцыі. Як адзначала Галіна, амерыканцы ў той час слаба разумелі, што ж на самой справе адбываецца ў СССР, таму пайшлі насустрач савецкім чыноўнікам, ды дазволілі ладзіць у лагерах праверкі на веданне польскай ды іншых моваў, якімі мусілі валодаць тыя, хто пазначаў месцам нараджэння Польшчу або Чэхію. Людзі спешна вучылі мовы, і Барбара, якая аказалася няздатнай на вывучэнне моваў, цудам прайшла праверку, бо ладзіў яе былы кватарант яе брата ў Беластоку. У 1948 годзе Галіна пачала вучыцца на медычным факультэце ў горадзе Тюбінген, але перашкодзілі грашовыя праблемы ды страх крыві. Пасля быў пераезд у лагер у вёсцы, дзе былі горшыя ўмовы жыцця. Таксама назіраўся спад у настроі людзей, што там жылі, хоць яны і працягвалі арганізоўваць беларускае культурніцкае жыццё. Прынамсі, за гэты час Галіна здолела вывучыць на добрым узроўні ангельскую мову, а калі ў заходняй Нямецчыне пачаў працу эміграцыйны аддзел, яна ўладкавалася туды перакладчыцай, ды пачала зарабляць грошы, а таксама спрыяла суайчыннікам у магчымасці трапіць у ЗША. Галіна і Барбара таксама пачалі рыхтавацца да доўгай дарогі за акіян. Праходзілі праверку ў лекараў, а яшчэ палітычную, ці не маюць дачынення да камуністаў або нацыстаў. Дабіраліся вандроўніцы да ЗША амаль 3 тыдні, і дарога была цяжкай. Каюты, асабліва моладзевыя, перапоўненыя. Галіне ўвесь час было моташна, яна не магла есці да збольшага ляжала. Але зрэшты нашыя гераіні дабраліся да Нью-Йорку. Ад гэтага моманту яны сталі вольнымі ад страху быць гвалтоўна адвезенымі ў СССР. Даволі хутка новапрыбыўшыя беларускі ды беларусы знаходзілі жыллё ды працу. На хруках, ліфцёрамі, на шакаладнай фабрыцы, бо не ўсе добра валодалі мовай. Барбара ж і Галіна зараблялі вырабам штучных кветак, якія амерыканкі насілі на палітонах ды футрах. Праз 2 месяцы Галіна мусіла ўжо ехаць на вучобу ў Бівер-Фолс. Назва маленькага горада мне адразу спадабалася. Я ж нарадзілася ў Бабруйску, у горадзе Баброў, а Бівер-Фолс у перакладзе азначае «бабровы вадаспад». Тут знаходзіўся невялікі Джэнева каледж.
Царква забавязвалася аплачваць маю навуку і ўсе звязаныя з ёй выдаткі, а жыць я мелася ў сям'і пастара, містера Біклі, узгадвала Галіна. Нагадаю, што паводле дакументаў дзяўчына і ейная цётка былі полькамі. Таму ў размовах з мясцовымі Галіне даводзілася прытрымлівацца легенды, і яна не магла расказаць пра сваё цяжкае жыццё на радзіме, а таксама ўцямна патлумачыць, чаму арыштавалі яе маці. І пакуль Галя пакутавала ў маленькім гарадку, не маючы нават магчымасці расказаць пра сябе, цётка пісала з Нью-Йорку пра тое, як наладжваецца там беларускае грамадскае жыццё. Царква, святкаванні, сустрэчы. Тады дзяўчына падала дакументы ў Нью-Йорк-Сіці каледж, куды яе залічылі на бясплатнае навучанне. Так Галіна трапіла ў вір беларускага культурніцкага жыцця. Бо старыя эмігранты, як заўважала Галіна ў аўтабіяграфіі, былі несвядомыя, некаторыя лічылі сябе рускімі, другія палякамі. Галіна арганізавала беларускі хор, у якім спявалі 40 чалавек у нацыянальных строях і адначасова працавала з царкоўным хорам. Яшчэ дзяўчына займалася падрыхтоўкамі святкаванняў 25 сакавіка, слуцкага паўстання, дэманстрацыі ў дзень паняволеных народаў. Таксама нью-йоркскія беларускі ды беларусы збіралі рэчы для перасылкі суродзічам, што засталіся ў Еўропе. Плюс вучоба. Да каледжу Галіна дабіралася па 1,5 гадзіны ў адзін бок, а яшчэ паспявала працаваць па суботах і ў час вакацыяў, вучыцца на курсах па стэнаграфіі, бо пасля сканчэння каледжу збіралася працаваць у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Спала дзяўчына па 4-5 гадзінаў, бо часу не хапала, але нават пры сваёй загружанасці Галіна здолела трапіць у праграму для паспяховых студэнтаў, ды прайсці летнія курсы ў Сарбоне. Тым часам у Нью-Йорку быў створаны камітэт вызвалення народаў Савецкага Саюзу. У сакавіку 1953 году ў нямецкім Мюнхене яго стараннямі пачало працаваць радыё вызвалення з рускай, украінскай ды беларускай секцыямі. Прычым стварэнне беларускай было даручана прэзідэнту рады БНР Міколу Абрамчыку. Ён і прапанаваў Галіне паспрабаваць сябе дыктаркай. І пасля атрымання дыплому каледжа з чэрвеня 1954 Галіна пачала працаваць на радыё. Але дзяўчына паставіла ўмову. Яна пагадзіцца на працу ў Мюнхене толькі калі цётка Барбара паедзе з ёй. Так і сталася. Супрацоўнікі радыё мусілі ўмець усё: пісаць, чытаць перад мікрафонам, перакладаць, друкаваць, рабіць копіі. Заўважыў, што яны не маглі слухаць свае ж перадачы, бо сігнал накіроўваўся на Савецкі Саюз. А пра тое, што там у іх з'явілася шмат слухачоў, сведчыла з'яўленне глушылак, а таксама негатыўныя каментары пра радыё ў савецкай прэсе. Пасля такой папулярнасці радыё савецкія ўлады не абышліся толькі глушылкамі. У невысветленых абставінах загінулі некалькі супрацоўнікаў з розных службаў радыё, у тым ліку з беларускай, што давала падставы меркаваць пра паляванне агентаў КДБ на журналістаў. Гэта рабіла працу Галіны небяспечнай. Яна ўзгадвала, што ў час кожнага вяртання ў ЗША іх там сустракалі як з вайны. У Мюнхене ж радыйныя супрацоўнікі ўвесь час мусілі дбаць акрамя працы і пра бяспеку. Пры гэтым журналісты радыёвызвалення не мелі магчымасці помсціць савецкім уладам за разбураныя сем'і ды здзекі. Галоўным прынцыпам для яго заснавальнікаў былі непрадузятасць і нельга было прапагандаваць любы альтэрнатыўны палітычны лад, а народы, для якіх вяшчала радыёхваля, самі мусілі вырашаць свой лёс. Для таго, каб супрацоўнікі не парушалі правілы, у кожнай службе працаваў цэнзар. Напрыклад, за беларускай да ўкраінскай быў замацаваны амерыканец. Ягонай перакладніцай з часам прызначылі Галіну, а на яе пасаду, ў сваю чаргу, узялі Барбару. Пляменніца навучыла цётку друкаваць ды выконваць іншую тэхнічную працу. У 1956 годзе, ва ўзросце 26 гадоў, Галіна атрымала амерыканскае грамадзянства. Барбара таксама, але ёй давялося скараціць прозвішча праз тое, што яго складана было чытаць ды вымаўляць замежнікам. Так яна з Вершбаловіч стала Вербіч.
А ў 1958 годзе ў Галіны дэ Барбары нарэшце з'явілася магчымасць звязацца з блізкімі людзьмі. Справа ў тым, што ў тым годзе ў Брюсселі адчынілася вялікая міжнародная выстава, на якой быў і савецкі павільён. У беларускім самазвале сядзеў інжынер з Менску, Юрка. Галіна з ім пазнаёмілася ды расказала пра сваю маці, а таксама, што мае цётку ў Маскве. Беларус прапанаваў напісаць ліст да цёткі, і праз нейкі месяц яны зноў сустрэліся. Юрка пазнаёміў Галіну з калегамі, адзін з якіх і перадаў каверту з лістом ад маскоўскай цёткі. На самым пачатку ліста цёця Лёля пісала, што мая мама перажыла арышт і высылку. Але як толькі яна пачала нас шукаць, то менскія ўлады сказалі, што мы з цёцяй Барбарай загінулі ў час бамбёжкі. Пасля гэтага маму разбіў параліч, і цяпер яна знаходзіцца ў інвалідным доме ў Поцьме. У мяне ўсё паплыло перад вачыма. Са мной сталася страшная гістэрыка. Я не плакала, я ўсхліпвала і ўся трэслася. Нешта падобнае сталася са мной у дзяцінстве, калі хавалі майго дзядулю на вайсковых могілках у Менску. Відаць, здорава напалохала юркавых калегаў, бо калі апрытомніла, нікога са мной ужо не было, пісала Галіна ў аўтабіяграфіі. Па вяртанні ў Мюнхен Галіна аднесла ліст у аддзел бяспекі радыё, дзе ёй адначасова спачувалі і лаялі за тое, што пайшла адна на такую сустрэчу. Тады ўжо былі вядомыя выпадкі, калі эмігрантаў выкрадалі ды гвалтоўна вывозілі ў Савецкі Саюз. Спярша Галіна ды Барбара хацелі нарабіць у СМІ шуму, каб Ганне дазволілі выезд за мяжу. Але ў такім выпадку абаім прыйшлося прызнацца, што яны скусілі пад прысягай і насамрэч прыехалі з Беларусі, а не з Польшчы. У 50-е ў Амерыцы за такое маглі пазбавіць грамадзянства. Толькі ў 70-е гады адзін з палітычных эмігрантаў ЗША, Радыён Бярозаў, якому абрыдла жыць з фальшывай біяграфіяй, прызнаўся ва ўсім. Ён растлумачыў, што зрабіў гэта, каб пазбегнуць рэпатрыяцыю ў Савецкі Саюз. І ад таго часу людзі ўжо маглі распавядаць пра сябе праўду або нават мяняць даныя ў дакументах. То засталося толькі ліставанне, якое наладзілі праз сям'ю лекараў, што ездзілі з Мюнхена ў Маскву, а там ужо цётка перадавала лісты ад Ганны маці Галіны. Яны ліставаліся да кастрычніка 1974 году, пакуль Ганна не памерла. За гэты час у яе дачкі назбіралася шмат лістоў, у якіх маці апісвала жахі арышту і жыцця ў ссылцы. Адразу пасля арышту, падчас першага так званага следства, следчы выбіў ёй пярэднія зубы. Праз некалькі дзён другі следчы вырваў ёй пасму валасоў. На адным з наступных допытаў гулялі ёй у мячык, кідалі ад адной сцяны да другой. У лагеры сухабязводнай яна шмат разоў была на мяжы смерці. Яе пакалечыла бервяно. Яна хварэла на дызентэрыю ды пелагру, хваробу, якая бывае ад голаду. Увесь час адно пытанне свідравала мозг. За што? І зноў нястрымнае жаданне вярнуцца дадому, да сваіх родных і блізкіх. Асабліва сумавала па табе, мая залатая дачушка. Усё гэта мяне знясіліла, пісала Ганна. Інсульт здарыўся з ёй проста на лесапавале, калі была сякерай у руках. 3 месяцы Ганна прыляжала ў стацыянары, а пасля яе перавезлі ў шпіталь для нервова хворых, дзе яна была яшчэ 6 гадоў, ды перанесла яшчэ адзін інсульт. Пасля гэтага яе перавезлі ў Боцьму, у Мардовію. На момант, калі пачалося ліставанне маці з дачкой і сястрой, справа Ганны была перагледжаная вайсковым трыбуналам. У 1956 годзе пастанова тройкі, што зламала лёс і здароўе бабруйчанкі, была адмененая, а справа за адсутнасцю складу злачынства, як было пазначана ў дакуменце, спыненая. Пасля паўстанняў у Венгрыі ды Польшы ў 1956 годзе, калі Злучаныя Штаты ды іншыя заходнія саюзнікі не падтрымалі іх спробы скінуць камуністычны лад, Вашынгтон перагледзеў сваю палітыку вызвалення ад камунізму. У траўні 1959 году было вырашана змяніць назву радыёвызвалення на радыёсвабода. Цяпер супрацоўнікі мусілі шукаць мінімум 2 крыніцы, каб пацвердзіць навіну, а для прэзентацыі матэрыялаў вырашылі абраць стыль «Госць у хаце слухача». Гаварыць лагодна, без дыдактыкі, не спрачацца, не хваліцца, на прыкладзе тагачасных дыктараў ЗША. Тым часам Галіну запрасіла для вядзення моладзевай перадачы руская служба радыё «Свабода»,
І хоць яна не хацела туды ісці, Мікола Абрамчык даў дазвол. А напрыканцы 50-х у Нямецчыне пачалася другая хваля эміграцыі перамешчаных асобаў у Злучаныя Штаты, чым скарысталіся ажно 3 украінскія дыктары радыё «Свабода». Так Галіна пачала чытаць навіны яшчэ і па-ўкраінску. Скончылася гэта тым, што некалькі гадоў я была дыктарам у 3 рэдакцыях радыё «Свабода» – беларускай, рускай ды ўкраінскай. І што цікава, ніхто з супрацоўнікаў нашага радыё, апрача тых, што мелі непасрэднае дачыненне да гэтага, не ведалі, што чытае адна і тая самая асоба. Відаць, я добра ўхапіла мелодыю ды інтанацыю гэтых 3 моваў, узгадвала Галіна. Але разам з тым яна ўвесь час адчувала сачэнне. Ёй тэлефанавалі і маўчалі ў слухаўку. Каля дома часта стаяў падазроны чалавек. Таксама ўсім было ясна, што і на самім радыё ёсць людзі, што супрацоўнічалі з савецкімі спецслужбамі. Былі і перабежчыкі, журналісты, што вярталіся ў СССР. Іх нейкі час выкарыстоўвала ў сваіх мэтах прапаганда, а пасля яны або співаліся, або знікалі. У 1964 годзе Галіна выйшла замуж за Сергея Рудніка, адысіта, што меў расейска-японскае паходжанне. Ён з сям'ёй выехаў з СССР яшчэ ў 20-тыя, і хлопцу давялося пажыць у Югаславіі, Аўстрыі, Аргентыне, а пасля зноў вярнуцца ў Аўстрыю дзеля адукацыі. Ён быў жанаты ды меў ад першага шлюбу 2 дзяцей. Сергей валодаў моцным і прыгожым голасам, які дазволіў яму ўладкавацца дыктарам у рускай рэдакцыі «Свабоды». Там Галіна з ім і пазнаёмілася. Яшчэ да таго, як развод Сергея з былой жонкай быў аформлены, Галіна нарадзіла сына, Аляксандра. А праз пару месяцаў яны пабраліся шлюбам. Яшчэ праз 2 гады нарадзіўся другі сын, Юрка. У снежні 1966-го адбылася трагедыя. Калега і сусед вёз Барбару на працу. Дарога была слізкай, і перад самым будынкам радыё аўтамабіль сутыкнуўся з іншым. У Барбары былі зламаныя рука і бядро, якое аперавалі. І хоць аперацыя прайшла добра, праз некалькі дзён яна памерла, бо згустак крыві трапіў у лёгкае. Як узгадвала Галіна, яна літаральна страціла глебу пад нагамі. Пахавалі Барбару Грышпаловіч на заходніх могілках у Мюнхене. Парадаксальная сітуацыя ўзнікла, калі радыё «Свабода» дамовілася з Святланай Алілуевай на трансляцыю яе кнігі. 2 раздзелы яна начытала сама, а пасля папрасіла знайсці дыктарку. Забракавала голас дачкі Шаляпіна, а вось голас Галіны ёй прыйшоўся даспадобы. Атрымалася, што кнігу ўспамінаў дачкі Сталіна чытала ахвяра сталінскіх рэпрэсіяў. Наступная кніга Алілуевай таксама выйшла ў выкананні Галіны. Для гэтых мэтаў дыктарка ўзяла псеўданім Ручёва. Тым часам сямейныя справы Галіны ішлі кепска. Маці Сергея, што засталася ў Аргентыне, вельмі спадзявалася на вяртанне сына. Калі даведалася, што ён другі раз ажаніўся, то прыйшла ў шаленства, ды пачала пісаць Галіне лісты з абразамі. Таксама, як узгадвала Галіна, у яе самой не было надта шмат часу на сям'ю. З дзецьмі займалася нянька, яна ўвесь час была на працы. Мужа яна апісвае як кампанейскага чалавека, разумнага да цікавага, аднак была ў яго адна жахлівая загана. За якой-небудзь дробязі, за нейкае глупства ён мог так разлютвацца, што часам здавалася, што можа забіць чалавека. Таксама Сергей любіў выпіць, але п'яным быў рэдка. Калі Галіна даведалася, што ён закруціў раман з дыктаркай, прапанавала разысціся. І яны зрабілі гэта мірна, з адным адвакатам на 2. У студзені 1971 году стала вядома, што радыё «Свабода» атрымлівала таемныя субсідыі ад ЦРУ. Сенатар Кліфард Кейс прапанаваў перайсці да адкрытага фінансавання радыё амерыканскім кангрэсам. А другі сенатар, Уільям Фулбрайт, лічыў, што гэтае радыё перажыткі халоднай вайны, таму яго трэба зачыніць. Настрой супрацоўнікаў «Свабоды» быў сумны, яны ведалі, што патрэбнае сваім слухачам, але тады радыё ўдалося адстаяць. Галіне далі пасаду выканаўцы абавязкаў менеджера аддзелу прадукцыі. Як яна ўзгадвала ў кнізе, высокае начальства цэлы год прыглядалася, як я кірую аддзелам. У той час не было на радыё «Свабода» ніводнай жанчыны-менеджеркі з такой колькасцю падначаленых, больш за 40 асобаў плюс нештатныя. Праз год прызначылі мяне менеджеркай. У той час вярнуўся з Аргентыны Сергей Руднік, ды стаў ейным падначаленым.
У 90-е гады офіс Радыё Свабода ўрачыста адчыняўся ў Маскве, дзе і вырашана было адзначыць яго 40-годдзе. На той момант Галіна адпрацавала на свабодзе 39 гадоў, і яе адправілі на святкаванне. У Маскве з Галінай здарылася неспадзеўка з кіроўцам таксі. Па дарозе таксіст запытаўся: «Адкуль я?» Я сказала, што жыву ў Нямецчыне. «Вы што, турыстка?» «Не, я ўжо шмат гадоў працую на Радыё Свабода, прыехала на святкаванне нашага 40-го юбілею». Таксіст раптам як рване ў бок да ходніка, выключыў матор і нервова пачаў нешта шукаць. Я запыталася ў яго, што ён шукае. Ён сказаў: «Я шукаю кавалак паперы, вы мусіце даць мне аўтограф, бо дома мне ніхто не паверыць, што я вёз некага з Радыё Свабода». Сыны Галіны атрымалі добрую адукацыю ў ЗША. Адзін з іх застаўся там жыць, а другі вярнуўся ў Еўропу. Офіс Радыё Свабода пераехаў у Прагу, а ў 65 гадоў Галіна выйшла на пенсію. Яна пачала жыць з удаўцом Барысам Ганчаровым, якога назвала апорай жыцця. Ён таксама працаваў на Радыё Свабода больш за 30 гадоў. Мой дом і сад трымаюцца на ім. Нярэдка мы выпраўляемся з ім у падарожжы, цешымся разам з дзяцей і ўнукаў, пісала Галіна. Усе свае прыгоды бабруйчанка апісала ў аўтабіяграфіі «Птушкі пералётныя», якую я вельмі раю ўсім да чытання. Напрыканцы кнігі Галіна тлумачыць, як разумее сваю працу для Радыё Свабода, якой аддала палову жыцця. Яна лічыла, што спрычынілася да распаду Савецкага Саюза, да ўзнаўлення незалежнасці ў Беларусі. Памерла Галіна Руднік 13 верасня 2017 года ў Мюнхене ад анкалагічнага захворвання. Галіна Руднік і Барбара Вершбаловіч мусілі выжываць, бягаць, пакутваць і шмат працаваць дзеля таго, каб заставацца свабоднымі. Яны рызыкавалі ўласнымі жыццямі дзеля таго, каб людзі сацлагеру чулі іхныя галасы ды таксама імкнуліся да волі. І ўвесь гэты час яны не гублялі сваю беларускасць і ў акупаваным Менску, і ў лагерах для перамешчаных асобаў у Нямецчыне, і ў ЗША. Вельмі хочацца, каб гэтая гісторыя і вас таксама натхніла ды абнадзеяла заставацца сабой. Але на гэтым я мушу развітвацца. Хутка пачуемся.